Выборшчыкам Брэскай вобласці ў бліжэйшы час належыць сфарміраваць склады 220 мясцовых саветаў усіх узроўняў. За дэпутацкія мандаты змагаюцца 3254 кандыдата. У працэсе перадвыбарнай барацьбы 8 прэтэндэнтаў на месцы ў абласным савеце свае кандыдатуры знялі. Аднак конкурс застаўся высокім. На 57 мандатаў прэтэндуюць 133 кандыдата. У параўнанні з кампаніяй 4гадовай даўніны актыўнасць прэтэндэнтаў на мандат значна вырасла, адзначае старшыня абласнога выбаркама. Было подано уведомлений 153 на сегодняшний день. А самих массовых мероприятий, которые были указаны в этих уведомлениях, 419. Просто для сравнения, 4 года назад было 60 претендентов и доверенных лиц и 133 мероприятия. Это уже была конечная цифра. То есть гораздо активнее действительно стали кандидаты в депутаты и их доверенные лица использовать возможность пикетов, там, массовых мероприятий. Но в основном в виде пикетов, как правило, большинство проводит это мероприятие. На выборчых участках усё готово для проведения датэрміновага голосования. Выборчае право в области маюць 984 173 человека. Падчас удакладнення спісаў выборшчыкаў камісіі сутыкнуліся з істотнымі праблемамі. Многие отсутнічаюць по месцы регистрации. И когда участковая комиссия проводит сверку списков избирателей, которые им предоставлены администрациями районов, райисполкомами, то просто физически, посещая неоднократно место жительства части избирателей, их там не находят. И даже часто не находят подтверждения их нахождения. Но никаких препятствий, если, скажем, человек придет в день голосования, и он зарегистрирован по данному адресу, он, конечно же, будет включен в дополнительный список. И ему будет предоставлена возможность проголосовать. Сёння ў 10 гадзін раніцы 887 выбарчых участкаў на тэрыторыі Брэскай вобласці расчыняць дзверы для жадаючых датэрмінова прагаласаваць на выбарах дэпутатаў мясцовых саветаў 28-га склікання. Датэрміновае галасаванне працягнецца па 17 лютага, 18-га – асноўны дзень выбараў.